Егор Барадулін. Мы беларусы. Выконвае вучань 8 класа Арабушинской базовой школы Гацура Егор. Мы больш сваёй ахвярнасцю вядомы. Мы беларусы. Мы народ такі. Ахвотна забываем, што мы, хто мы, згадаюць нашай памяці вякі. Мы сціпласцю сваёй здаўна вядомы. Саміх сябе хваліць нам не з рукі. Хай слабакі аж падаюць ад стомы, на плечы ўзяўшы пыхі мех цяжкі. Мы ўсім сваёй гасціннасцю вядомы, надзейныя сябры і дружбакі, і госць, і падарожны ў нас, як дома, а злым і травы колюцца ў бакі. Гатовы ўсё аддаць, і тым багаты. Мы беларусы, мы народ такі, што з краю небяспекі нашы хаты. Пра гэта не забудуць чужакі.